Хто ў гэтым святым двару даму. Мы самі прыйшлі, з дзецьмі і з жаною. Святы вечар добрым людзям. Добры вечар, рады. Гаспадару, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божы нарадзіўся. Засцеліце столы, ой, Ой, радуйся, земля, Сын Божы нарадзіўся. Дай кладзіце калачы, Святое пшаніцы, радуйся, ой, радуйся, земля, Сын Божы 16. Опс. Что? Я без мікрафона, на всякий выпадак проста нагадаю. Дзякуем. І зараз пачнем наша каляднае набажэнства, калядную літургію, падчас якой усе мы сустрэнемся з Госпадам нашым Ісусам Хрыстом. Мы сёння асабліва рады вітаць нашага экзарха, айца Юсціна, які сёння ўзначаліць нашу калядную літургію. І сёння мы маем такі гонар, што айцец Юсцін менавіта з нашай беларускай грамадой святкуе гэтае свята. Благаславенна Царства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і ва векі. Веку. Свіце припадає Владара, слава Богу. Что? Сделать свой фейсбук. Все-таки по-славянски скажу. Да, прошу. Миром Господу помолимся. О священном мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире сего мира, благосостоянии святых Божьих церквей и соединении всех Господу помолимся. О священном храме и с верою, и благоговением, и страхом Божьим водящих вон Господу помолимся. О великом патриархе и отце нашем, Варфоломею, честном пресвительстве, во Христе диаконстве и о всех притчах людей, Господу помолимся. О богохранимом стране нашей, властеях и воинстве ея, Господу помолимся. О граде всем, всяком граде, стране и с верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздухов, о изобилии благих земных и временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся. О, избавиться нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Присну Деву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш, Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Вы тогда послание мое читаете, да? Наверное, туда сверху там и была идея отца Александра. Как сверху? М? С кафедры. А, не. Нет? Снизу, хорошо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і тепер і завсьоди, і на віки віков. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Слава Тобі, Боже. Яще у мире Господу помолимся. Господи, помилуй. Оборони, избав, помилуй и закини нас, Боже, ласкою Твоею. Господи, помилуй. Усе святую, беззаганную, найдоброславеннейшую, уладарку нашу, Богородицу и вечно Деву Марию, з усіми святыми, помянувши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Бо Твоя улада и Твое есть володарство, и сила, и слава, Отца и Сына, и Святого Духа, теперь и завсёды, и на веки веков. Он другий, Господи, Тебе крижу, почуй меня. Стих кода у вас есть в голове, наизусть знаете? Не, он есть в этом. Я скажу тогда премудрость, просьте, и вы продолжаете. Почуй меня, Господи, Господи, Тебе кричу,. Табе, Госпадзе, Госпадзе, пачуй голас мой. Хвалі Госпада, дзіця святое зямлі, увесь свет прасвятліўся, пастухі гралі, мудрацы пакланяліся, анёлы спявалі, а Ірад устрывожыўся, што з'явіўся ў целе Бог, Збавіцель душаў нашых. Хай вушы Твае будуць уважлівымі да голасу малення майго. Прыйдзіце, будзем радавацца ў Госпадзе і разважаць над сённяшняй тайнай. Загарода раю знішчаецца, вогненны меч знікае, херувім адступае ад дрэва жыцця. А мы, выгнаныя з раю за непаслушэнства, зноў прыступаем да райскай спажывы. Нязменны вобраз Айца, водбліск Ягонай спрадвечнасці, прымае выгляд слугі. Прыйшоўшы ад Дзевы Маці, не зазнаўшы ніякай змены, Ён застаецца тым, кім быў, сапраўдным Богам, і прымае тое, чым не быў, стаўшыся чалавекам для чалавекалюбства. Дык усклікнем Яму: Божа, што нарадзіўся ад Дзевы, змілуйся над намі. Тон другі, слава і цяпер, слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер, і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Калі Август быў адзіным уладаром на зямлі, шмат уладзе людзей скончылася, калі ж ты стаўся чалавекам, малося чыстае, адмененае было ідальскае многабожжа, пад адзіным зямным уладаром апынуліся ўсе краіны, і ўсе людзі верылі ў адзіную Божую ўладу. На загадкі цара людзі пайшлі запісвацца, і мы верныя таксама запісаліся ў Бога нашага, што стаўся чалавекам. Вялікая Твая міласэрнасць, Госпадзе, Слава Табе. Премудрасць, прасці. Святло лагоднае, святое, славы несмяротнага Айца А, хорошо. Нябеснага, святога, благаслаўлённага Ісусе Хрысце, дажыўшы да захаду сонца і ўбачыўшы вячэрняе святло, славім Айца і Сына і Святога Духа Бога, дастойна ёсць на ўсякі час чыстымі галасамі пяяць хвалу Тваю. Сыне Божы, што даеш жыццё, дзеля гэтага свет славіць Цябе. Будзем уважлівымі. Мир всем. І духу Твайму. Пракімен тон першы, міласць Твая, Госпадзе, будзе са мною ва ўсе дні жыцця майго. Міласць Твая, Госпадзе, будзе са мною ва ўсе дні жыцця майго. Гасподзь пастыр мой, ні ў чым я не буду мець нястачы, на нівах урадлівых Ён пасе мяне. Міласць Твая, Госпадзе, будзе са мною ва ўсе дні жыцця майго. Міласць Твая, Госпадзе, будзе са мною ва ўсе дні жыцця майго. Мудрасць. Кнігі прарока Ісаіі чытанне. Будзем уважлівымі. Зноў праводзіў. славословил Господа, Ахаза, кажучи, проси знаку Господа твоего глыбока под землею, або высоко на горы. Але Ахаз отказал: «Не буду просить и не буду спокушать Господа». Тады сказал: «Слухай, доме Давидов, ці мала табе рабіць прыкрасці людзям, што яшчэ робіш прыкрасці Богу майму? Дзеля гэтага сам Господ дасць табе знак. Вось дзева зачне і народзіць сына і дасць яму імя Эмануэль. Малако і мёд піць будзе, пакуль навучыцца адкідаць зло і выбіраць дабро. Але перад тым, як навучыцца адкідаць зло і выбіраць дабро, дзяржава двух каралёў, якіх ты баішся, будзе спустошаная». Мір табе. Яшчэ і яшчэ ў міры Госпаду памолімся. Заступі, збаў, памілуй і захавай нас, Божа, ласкаю Тваёю. Прасвятую, прачыстую, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу, Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Яко свят еси, Боже наш, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Одно чтение только Ветхого. Понятно, я не знал. Ennast Kristusega ehtinud, halleluuja, halleluuja. Kes olete Kristuses ristitud, olete ennast Kristusega ehtinud, halleluuja, halleluuja, halleluuja. Kõik, kes teie olete Kristusesse ristitud, olete ennast Kristusega ehtinud, halleluuja, halleluuja, halleluuja. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule, nüüd ikka igavesti, aamen. See, kes tuleb Issanda nimel. Будзем уважлівымі, мір усім. І духу Твайму. Мудрасць. Прокимен, тон восьмы, уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, і хай пяе хвалу імю Твайму ўся вышні. Уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, і хай пяе хвалу імю Твайму уся вышні. Уся зямля хай усклікне радасна Госпаду, слаўце ў песнях імя Яго, аддайце славу хвале Яго. Уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе, і хай пяе хвалу імю Твайму уся вышні. Уся зямля хай пакланяецца Табе і славіць Цябе. І хай пяе хвалу імю Твайму уся вышні. Мудрасць. Да Галатаў пасланне святога апостала Паўла чытанне. Браты і сёстры, я кажу, разважаючы, як чалавек, нават чалавекам зацверджанага завяшчання ніхто не адмяняе і не дапаўняе. Аўрааму ж дадзены былі абяцанні, і семені яго таксама. Не сказана «і насенню», як пра многіх, а як пра аднаго: «І семені твайму», якое ёсць Хрыстос. Вот што я скажу. Раней зацверджанага Богам запавету пра Хрыста, які з'явіўся на 430 гадоў пазней, не адмяняе і не скасоўвае абяцання. Бо калі паводле закону спадчына, то ўжо не паводле абяцання, але Аўрааму Бог даў гэта паводле абяцання. Навошта ж закон? Ён быў дадзены пазней за злачынстваў да часу прышэсця семені, якому дадзена абяцанне, і перададзены праз анёлаў рукою пасрэдніка. Але пасрэдніка пры адным не бывае, а Бог, ён адзін. Дык што, калі закон супраць абяцанняў Божых? Ні ў якім разе. Бо калі б дадзены быў закон, які можа даваць жыццё, то сапраўды праведнасць была б ад закону. Але Пісанне ўсё замкнула пад грахом, каб абяцанае дадзена было па веры ў Ісуса Хрыста веруючым. Амінь. Дзіўны Бог у святых сваіх, Бог Ізраілеў. З нябёс паглянуў Гасподзь, убачыў усіх сыноў чалавечых. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны ўладару Твайго богапазнання, незгасальнае святло і адкрый вочы нашага розуму для разумення Тваёй евангельскай пропаведзі. Укладзі ў нас і страх перад дабрашчаснымі Тваімі запаветамі, каб мы, растаптаўшы ўсе цялесныя пажаданасці, жылі духоўным жыццём, пра ўсё, што даспадобы Табе, і думаючы, і так робячы, бо Ты святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і ўсе святымі добрымі жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама, выслухаем святое Евангелле. Паводле Мацвея святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час, калі Ісус нарадзіўся ў Віфлееме Іудзейскім, у дні цара Ірада, вось мудрацы з усходу прыйшлі ў Іерусалім і кажуць: «Дзе народжаны цар іудзейскі? Бо мы бачылі зорку яго на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». Пачуўшы гэта, цар Ірад занепакоіўся, і ўвесь Іерусалім з ім, і, сабраўшы ўсіх першасвяшчэннікаў і кніжнікаў народных, пытаўся ў іх, дзе мае нарадзіцца Хрыстос. Яны ж сказалі яму: «У Віфлееме Іудзейскім, так бо напісана прарокам: „І ты, Віфлееме, зямля Іудава, нічым не меншы сярод ваяводстваў Іудавых, бо з цябе выйдзе правадыр, які будзе пасвіць народ мой Ізраіля“». Тады Ірад, употай паклікаўшы мудрацоў, дакладна выведаў у іх час з'яўлення зоркі, і, паслаўшы іх у Віфлеем, ён сказаў: «Ідзіце, дакладна даведайцеся пра дзіця, і калі знойдзеце, паведаміце мне, каб і я пайшоў і пакланіўся яму». Яны, выслухаўшы цара, пайшлі, і вось зорка, якую бачылі яны на ўсходзе, ішла перад імі, пакуль, прыйшоўшы, не стала над месцам, дзе было дзіця. Убачыўшы зорку, яны ўзрадавалі. узрадаваліся радасцю вельмі вялікаю. І, увайшоўшы ў дом, яны ўбачылі дзіця з Марыю, маці яго, і, паўшы, пакланіліся яму, і, адкрыўшы скарбніцы свае, прынеслі яму дары: золата, ладан і смірту. І, папярэджаныя ў сне, каб не вярталіся да Ірада, яны адышлі дарогай іншай у краіну сваю. Каляднае пасланне патрыяршага экзарха ў Літве іераманаха Юстына. Дарагія браты і сёстры, Хрыстос нарадзіўся для нас і дзеля нас. Зноў надышлі каляды, свята Яго нараджэння. Гэта свята радасці для ўсіх нас. Бог запазычвае нашую чалавечую прыроду, каб вярнуць яе нам у багацце. Ён становіцца часткай нашай уразлівасці, каб мы усе маглі падзяліць Яго боскасць. Стаўшы чалавекам, Ён прымае на сябе нашу грахоўную прыроду. Ён сам, бязгрэшны, робіць гэта не дзеля таго, каб навязаць нам нейкую новую мараль, але каб мы здабылі Яго святасць, каб наша чалавечая прырода стала прыродай боскай. Ён спускаецца да нас, каб мы маглі падняцца на самае высокае неба. Ён адмаўляецца ад усяго, каб мы сталі удзельнікамі ўсяго. Ісус, уцялеснены Бог, упершыню з'яўляецца пастухам. Ён з'яўляецца ім, як і нам, у пакоры і слабасці, а не ў сваёй боскай усемагутнасці. Немаўля ў пялюшках аддало сябе на апеку тых, хто яго атачаў. Ён поўнасцю безабаронны, ён залежыць ад усіх. Ён жадае, каб мы адкінулі свае дарослыя недахопы і сталі падобныя на малое дзіця, пра якое ў Евангеллі сказана: «Бо меншы паміж вамі будзе большым». Мы весялімся і радуемся, бо калі мы слухаем голас Божы, то ў гэтую ноч у прастаце вярцепа Хрыстовага усе нашыя пачуцці адкрыты боскай прысутнасці. Гэты голас гаворыць з людзьмі, прымірае іх, напаўняе іх любоўю, святлом, радасцю і спакоем. І не мае значэння, што звонку пануюць холад, няшчасце і беднасць. Эрнест Хемінгуэй пачынае свой раман «Па кім звоніць звон» словамі англійскага паэта, салдата і святара Джона Дона: «Няма чалавека, які быў бы як выспа сам па сабе. Кожны чалавек ёсць частка мацерыка, частка сушы. І калі хваляй знясе ў мора берагавы ўцёс, меншай стане Еўропа. І таксама, калі змые край мыса або разбурыць замак твой ці твайго сябра, так і смерць кожнага чалавека прымяншае і мяне самога. Бо я лучны з усім чалавецтвам, а таму не пытайся ніколі, па кім звоніць звон. Ён звоніць і па табе». Дарагія, Украіна знаходзіцца ў стане вайны ўжо больш за 1000 дзён. І гэта закранае нас не толькі эмацыйна, але і наўпрост, прыродна. Кожная смерць чалавека памяншае нас саміх. Плач кожнага дзіцяці, кожнай маці, кожнай сястры і брата — гэта і наш плач. Мы молімся ў цэрквах нашага літоўскага экзархата і ў сябе дома, каб Гасподзь зірнуў з нябёсаў і ўбачыў боль і пакуты сваіх дзяцей, слёзы на іх вачах, угледзеўся ў іх душы, якія пакутаюць. Ён ведае, што грэх і беззаконне падняліся над нашымі галовамі, але няхай Ён памілуе нас, бо Ён нашае спадзяванне і наша надзейная сцяна. Няхай Ён і прасвятліць тых, Хто не закрануты гэтай вайной, і дасць ім разуменне споўніць святую волю, пра якую Гасподзь сказаў: «Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць названыя сынамі Божымі». Госпадзе, дабрадзейны Бог і чалавекалюбча, дай народу Украіны стойкасць, надзею і сілу супрацьстаяць гэтаму несправядліваму уварванню. Пашлі анёлаў з тваіх святых вышыняў усім, хто пацярпеў ад гэтай вайны, калі яны засталіся на радзіме ці мусілі ісці ў бежанства, і дай ім усім суцяшэнне, устойлівасць і цярплівасць. І ўсё ж з глыбіні душы ўздымаецца вялікае і сур'ёзнае пытанне: ці можам мы, забыўшыся пра ўсе нашыя няшчасці чалавецтва, насалодзіцца Божай радасцю? Як вызнаваць радасць у Богу, які прыйшоў уратаваць людзей, калі мы не атаясамліваем сябе з тымі, хто пакутуе ад усяго таго, што прыгнятае сучасны свет? Адказ дае нам евангеліст Лука. Пастухам з'яўляецца анёл, каб абвесціць ім добрую вестку пра нараджэнне Ісуса. «Бо цяпер нарадзіўся вам у горадзе Давідавым Збаўца, які ёсць Хрыстос». Каб мы маглі яго пазнаць, апостал Лука дае нам знак, неспасцігальны розумам. «І вось вам знак: вы знойдзеце дзіцятка ў пялюшках, якое ляжыць у яслях». Сказана, зроблена. Пастухі не абмяжоўваюцца толькі прыняццем добрай весткі. Яны тут жа спяшаюцца па гэтай прыкмеце адшукаць вярцеп і таго, хто ў ім. Менавіта гэтай рухаючай сілы нам часта і не хапае. Несумнеўна, прычынай таму беднасць нашай веры і любові, але яшчэ больш таму, што мы схільныя захраснуць у сваіх няшчасцях, схільныя спыняцца перад перашкодамі і не без пэўнага задавальнення замыкацца ў сабе саміх, замест таго, каб паспяшацца, паглядзець на неба і ўбачыць там зорку, дадзены нам знак вялікай радасці. Нам нарадзілася немаўля і спіць у яслях. Як Бог, якога ўвесь свет змясціць не можа, змяшчаецца ў матчыным улонні. Як той, хто сядзеў праваруч айца, цяпер ляжыць на руках маці. Ён адзіны гэта ведае. Ён пажадаў гэтага. Ён быў ласкавы так зрабіць. Ён быў без плоці і па сваёй волі уцялесніўся, гаворыцца ў адным з сённяшніх літургічных песнаспеваў. Гэта і ёсць нашая надзея, наша ўпэўненасць. Праз учалавечанне Бога ўсё можа быць збаўлена. Трэба мець цвёрдасць духу, каб у сучасным свеце несці ў сэрцах вестку надзеі аб Хрысце, які пасярод нас і ратуе нас. Вось гэтую цвёрдасць духу і нясуць духавенства і парафіяне нашага экзархату. Я дзякую вам, дарагія айцы, дарагія браты і сёстры з усёй Літвы. Гэтыя часы былі нялёгкімі для кожнага з нас, але праз вас я адчуваў Божую падтрымку і яго блізкасць да нас. Дзякуй таксама дарагім сябрам з брацкіх цэркваў. Вашая дапамога, і не толькі малітоўная, падтрымлівала і дапамагала нам. Дзякуем літоўскім уладам, незалежна ад іх партыйнай прыналежнасці. Вашае разуменне і падтрымка неацэнныя для нас. Рыхтуючыся сустрэць новы 2025 год, я жадаю Божых дабраславенняў вам, вашым сем'ям і ўсім тым, хто вам дарагі. Запэўніваю ўсіх, што я малюся разам з усімі, хто жыве і працуе, з усімі, хто пакутуе і церпіць, асабліва з тымі, хто ў журботе, нястачы і роспачы. Ад усёй душы жадаю ўсім, каб мы жылі ў міры, згодзе і росквіце тут, у дабраславёнай Літве. Экзарх сусветнага патрыярха у Літве іераманах Юсцін. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам. Госпадзе, памілуй. Госпадзе ўсеўладны, Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх хрысціян. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за вялікага спадара нашага найсвяцейшага ўсясветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, прасвітараў, дыяканаў, манахаў і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушаны пакінуў свае дамы і радзіму і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за Украіну і яе народ, за ўсіх, хто праз вайну ці праз рэпрэсіі страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, працаўнікоў, за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай багатай міласці. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды хаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Аминь. Паки, паки, миром Господу помолимся. Помилуй. Заступись, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Премудрость, яко под державою Твоею всегда хранимы, Тебе славу высылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Tähendab, meie salaviisil keerub ja laulame elavaks sellel kolmandal kõige pühamat laulu, jätkem siis nüüd elumured maha, et me vastu võtaksime seda kõikide kuningat, keda inglite päeval suure austamine nähtavalt teenivad. Halleluuja, halleluuja, halleluuja. Мы, херувимов таямніча являючи животворчей Тройцы Пресвятую песню, спеваючи всякий цяпер от Бога, каб благодаря усіх мы прыняли яго небачну, включая людская мама. Алілуя, алілуя, алілуя. Issand meie Jumal, valitsus ainsa taevas ja maa peal, kaitse sinu tiistud keerub, kantav laagril ja seerub isand Iisraeli kuningas oled ainus püha ja inged pühades. Seepärast palume sind ainsat head ja kuuldavõtet, vaata minu see patuse kõrvade sulase peale, puhasta oma hinge süda kurjast meelest ning anna mulle, kes on ehitatud teisramata armuga ja püha vaimu väel jõudu selle seista selle sinu püha laua ees ja toimetada selle püha öö ja puhta ihu ja sinu kalja vere saladus. Sinu ette tulema pead kummardades ja palun sind, ära varja meeste parajatele, lükka mind välja oma lastest ja tee oma patune väärti sulane kõlbiks tooma sulle neid ainult. Sina, Kristus, meie Jumal, oled tooja, tood ja vastuvõtja ja väljaarvatud. Ja sulle koos sinu algusest ja isa, sinu pühama, hea ja labestega vaimuga anna mulle jau nüüd ikka ja igavesti, aamen. Ikka igavesti, aamen. Jumal, ole mulle arm minu suure helduse pärast ja kustuta mu üleastumist oma rohke halastuse pärast. Pese mind hästi mu ülekohtust ja puhasta mind mu patust. Ma tunnen oma üleastumisi ja mu patta mees alati. Sinu vastu ükspäinis olen ma pattu teinud ja teinud saamist paha su silme ees. Seepärast oled sa õige oma sõnades ja võidad kohtus. Vaata üle patus olen ma süüdistatud ja patus on mul jumal silma ees. Patus armastab tõde ja ilmutab mulle oma salajast varjatud tarkust. Siserda mind hiisopiga, et ma puhtaks saaks, pese mind ja ma oleksin valgemaks kui lumi. Anna mulle rõõmustada. 그래. Кого вспоминаем? Я патриарх, а вы потом, там, не знаю, всех. Что зёлый глагол, что зёлый Свята, спокою, нехай панує Господь Бог, Володарство своє, тепер і завсюди, на віки віков. Амінь. Патриарх Das Вялебных мітрапалітаў, архіепіскапаў і епіскапаў і святарскі манаскі чын. Няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер. Супроводжає аньольская варта, аньольская варта, Напоўнім малітву нашу Госпаду. Амінь. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, І памілуй. За святых гэты і за хто з вераю пшанаю і страхам Божым уваходзяць у яго, Госпаду памолімся. І памілуй. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу, бяды і нястачы, Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Заступі, збаў, памілуй і захавай нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, памілуй. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Подай, Госпадзе. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Подай, Госпадзе. Прабачэнне, адпушчэнне грахоў і правіннасцей нашых, у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету, у Госпада просім. Подай, Госпадзе. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Прасвятую, прачыстую, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу, Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Табе, Госпадзе. Шчодрасцямі адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Мір усім. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Ойца і Сына і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Хрыстос. Ёсць і будзе. Дзверы, дзверы, да мудрасці будзем уважлівымі. Спаситель нас. И есть, и будет. Погайца. Неба і зямлі усяго бачна і неба. І адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінага над усімі вякамі, святло ад святла Бога істинного, ад Бога істинного, народжаного, нестворенного, адзінасутнага, Отцом, праз якога ўсё сталася, як і дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў з прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станем добре, станем со страхом, вомнем святое вознесение мире принести. І рух віру хвали. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога и Отца и причастие Святого Духа буди со всеми вами. І з Духом Твоїм. Усняли Господа. Благодарим Господа. Возна исправил. Достойна і праведна ёсць Цябе апяваць, Цябе благаслаўляць, Цябе ўсхваляць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца ва ўсіх месцах валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, нязведаны, нябачны, неспасціжны, Ты існуеш вечна і тоесна, Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты з нябыту да быцця нас прывёў, і тых, хто адпаў, падняў ізноў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, і пакуль не дараваў нам валадарства Тваё будучае. За ўсё гэта мы дзякуем Табе і адзінароднаму Твайму Сыну і Духу Твайму Святому, за ўсё, што ведаем і чаго не ведаем, за бачныя і нябачныя дабрадзействы, якія дзеля нас былі на нас. Дзякуем Табе і за служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых зрабіў ласку прыняць, хоць і стаяць перад Табою тысячы архангелаў і вялікае мноства ангелаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, узвышаныя, Крылатыя пераможную песню, спяваючы, выгалошваючы, усклікаючы і прамаўляючы. Святый Господи, небо и земля, полные хвалы Твоей. Слава вышинях, благословенный Ой, благословенный Твой, кто Täna see õnnistus pühitses, murdis ja andis selle oma pühadele ja õpilastele ja apostlitele üteldes. Осадана вышинях. Примите, едите, сие есть тело мое, еже за вы, ломимое в оставление грехов. Подобие и чашу по вечеру глагола. Пейте от нея вси, вся есть кровь моя нового завета, яже за вы и за многие изливаемая в оставление грехов. Tuletas meelde seda päästvat käsku, kõike, mis meie pärast on sündinud ristilöömises vahel. Твоя, Твоих Тебе приносивши о всех и за вся. Приносим Тебе божественную силу и прекрасную службу, и просим, и молим, и Духа Твоего Святого на ны и на предложен все дары все. И молимся Тебе, и молимся Тебе, и молимся Тебе, Боже наш. Боже, И сподоби уба хлеб сей, честное дело Христа Твоего. Аминь. А если в чаше сей честную кровь Христа Твоего. Аминь. Приложив Духом Твоим Святым. Аминь. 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 Это как это? Нет, это... Я же выйти. І няхай будуць яны тым, што прычашчаюцца дзеля цвярозасці душы, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля супольнасці са святым Тваім Духам, дзеля паўнаты валадарства нябеснага, дзеля адвагі звяртацца да Цябе не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе славеснае гэтае служэнне за тых, што спачылі ў веры, праотцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, падзвіжнікаў, за кожную душу праведніка, што ў веры спачыў. Асабліва за прасвятую, прачыстую, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю. Дивною і славною вашу тайну. Дева посад херувимских, Palvetele Jumala külastama, võtta kõigi peale, kes on võinud igavese elu ja ülestõusmise ootama. Anna neile hingamist seal, kus sinu palge valgus paistab. Palume sind üle mõtle isand õige õiguse piiskopide peale, sinu tõesõnade peale, lõpuks kõigi Jeesus Kristus diakonide Первый Памяні, найперш памяні, Госпадзе, вялікага Гаспадара і Айца нашага сусветнага патрыярха Варфаламея, і захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, пашане, добрым здароўі, даўгалецці, і каб ён правільна выкладаў Слова Тваёй ісціны. И дашь нам единым усты, единым сердцем славить Ти и спевать Ти пречистое и великолепное имя Твое, Отца и Сына Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. И да будут милости великого Бога и Спаса нашего Иисуса Отче. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. За прынесеныя, асвячоныя, пачэсныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы, на нябесны і духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай, паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. І палічы нас вартымі Валадару, з адвагаю, без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Отче наш, святится имя Твое, хай придет Царство Твое, хай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш насущный дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Отче. Ласкаю і шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Боже. очисти меня грешного, помилуй меня, Боже, очисти меня грешного и помилуй. Помним святая святым. Jagatakse see lõppe iial otsa. Jeesus Kristus, võitja. Можете молитву сказать теперь перед священником. Верую, Господи, и вызнаю, что Ты сапраўды Христос, Сын Бога Жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы я. Яшчэ верую, што гэта ёсць само прачыстае цело Тваё, і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Таму малюся Табе, памілуй мне і прабач мне правіннасці мае вольныя, міжвольныя, у словах і справах, свядомыя і несвядомыя, сподоби мяне неасуджана причаститься прачыстых Тваіх тайн дзеля адпушчэння грахоў, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай сёння, Сыне Божы, удзельнікам мне дазволь быць. Бо ворагам Тваім я не выдам тайны, не дам Табе пацалунка, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе, памяні мяне, Господи, у валадарстве Тваім. Няхай ні на суд і ні ў асуджэнне будзе мне причащення святых Тваіх тайн, Господи, аддзеля ацалення душы і цела. Амінь. Петь в это время или Они сейчас будут в колядке. Святочини. І зараз. Нічого. Вось я падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага. Святое пачэснае цела Господа Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. 5-6 гадзін. Мы, калі ласка, запрашаем прыйсці да чашы Хрыстовай, прычасціцца. Да. Страха Божия, верою и добровью. Доміника. Тело Христова, після набоженства. Все. Лукаво, что грехов и жизнь. Аминь. Сія. Наше оставление грехов и Аминь. Оставление грехов. Водичка наша. Да. Да, оставление жизнь. Аминь. Христос, Погостуйте ж несмиродности. Оставление грехов. Погостуйте Аминь. Ближе. Бог и жизнь. И жизнь вечная. Аминь. Христос, Христос, Вечный. Аминь. Євген. Оставление грехов. и жизнь. Аминь. Спокойно. Там один. М? Один. Слава Богу. На оставление грехов. Вечный. Аминь. Ладно, оставляй ближнего и Сейчас, раб Божий, и я в оставлении грехов и жизнь вечную. Юрій. Сейчас, раб, оставление грехов и жизнь вечную. Аминь. Сейчас, раб. Сейчас. Наталія. Так? Слава Наталья, оставление грехов и жизнь вечную. Аминь. Радий бачити вашу сім'ю. Мгм. Милий. Оставление Наталія. грехов и жизнь вечную. Аминь. Ю. Оставление грехов и жизнь вечную. Аминь. Валерія. Оставление грехов и жизнь вечную. Аминь. Христовое прими. Божий, грехов и жизнь вечную. Аминь. Ілля. И я в оставлении грехов и вечную. Ihu ja veel võtab vastu Jumala armastaja harmoonia elu parandamiseks ja igaveseks eluks. Луїз. Много Во. No. Аминь. Євген. Дізі. Оставление грехов. Аминь. И восстановление Спаси, Боже, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Опа. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Святости, уведи научаться правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя. Встаньте прямо, принявши боские, святые, прочистые, несмиротные, небесные, животворчие, страшные Христоемствы, належно подякуем Господу. Заступи, милуй и заховай нас, Боже, ласкою Твоею. Попросивши, каб день гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе і адзін аднаго і ўсё жыццё нашае Христу Богу аддамо. Бо Ты освячэнне наше, и Табе славу узносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. З мірам выйдзем. Господи, Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, і асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваю захавай, асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта Божу Тваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, церквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім, бо ўсякі добры і дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Солнце, Благословение Господине на вас. Тако. Веки веков. Слава Божию. Златоустова, Святого Бога Отец и яко плака. Могу сейчас что-нибудь сказать или будет? Много я лет 7, как песню что другие, которые меня. Спасибо. Теперь, наверное, будет слушать. Ну, а цяпер Веча, пшаниця, птица. Щедрый вечер, богатый вечер, пиво варите, сынков жените. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер. Посаг збирати, дочек выдавати. Щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер. На новое лето Хай родится жито, щедрый вечер, богатый вечер, щедрый вечер, богатый вечер. Заспявалі одну, дазвольце другую, ваш дом узвеселить, нам веселыми быть. Соці набрали, собелели, Каледа, соці дамас прикальбею, каледа, а в що двора, каледа. Ляйск шакала, сплацьов дворо. Каледа. Сиде беседы с добровой. Каледа. Алкоголь сравненный. Каледа. Вазьмі, ойча, ножык востры, адрэж. Пакланіліся ўсе. Вазьмі, ойча, ножык востры, адрэж сала кусок тоўсты, адрэж сала каля спіны, каб вяліся добрыя свінні. Бегла свинька колядну, рассыпала коляду. А вы, девочки, не гуляйте, вы коляду подбирайте. А вы, хлопчыкі, круціцеся, ды дамоў каціцеся. І ішла каляда, калядуючы, гей, каляда, калядзіца. Ішла вёскаю, жабруючы, гей, каляда, калядзіца. Дары манечка, дары малада, гей, каляда, калядзіца. Бочку ярицы, бочку пшаніцы, гей, каляда, калядзіца. Решата овса наверх ковбаса, гей, каляда, калядзіца. Ішла каляда, калядуючы, гей, каляда, калядзіца. Ішла вёскаю, жабруючы, гей, каляда, калядзіца. Дары манечка, дары малада, гей, каляда, калядзіца. Бочку ярицы, бочку пшаніцы, калядзіца. Решата на, гей, каляда, Колядица, Ішла каляда, калядуючы, гей, каляда, калядзіца. Ішла вёскаю, гей, каляда, калядзіца. Дары манечка, дары малада, гей, каляда, калядзіца. Бочку ярицы, бочку пшаніцы, гей, калядзіца. Ішла каляда, калядуючы, гей, калядзіца. Дзякуй гэтаму дому. Дзякуй. Дзякуй гэтаму дому, пойдем к другому. Ішла каляда, калядуючы. Усім прывітанне. Ну што ж, дзякуем нашым дарагім калядоўшчыкам. І так, вось з сённяшняга каляднага набажэнства распачынаецца калядаванне. Так што хадзіце адзін да аднаго пакалядаваць. Умееце спяваць, не умееце, ідзіце без папярэджання. Вось гэтыя дні ад Раства да Хрышча дзверы ўсіх нашых дамоў павінны быць адкрыты. Так што не саромейцеся, ходзім калядаваць. Ну і зараз яшчэ паспяваем калядкі. Мы зараз будзем дабраславляць усіх. Калі вы пры выхадзе пакінеце штосьці на парафію, таксама будзем вельмі ўдзячнымі. Ну і яшчэ раз дзякуем, бадай, калядоўшчыку сённяшняга дня, з Эстоніі Айцу Юстыну, які сёння служыў і маліўся разам з намі. Падыходзьце пад дабраславенне. Стужцы тавар, які можна здабыць толькі тут і толькі на гэтай службе. Таксама падыходзьце і атрымоўвайце. Я спадзяюся, што на ўсіх хопіць. Калі не, ну тады не хопіць. Шаноўнае спадарства, працягнем спяваць калядкі, цудоўная ініцыятыва. Многія мае жонкі, мы запрашаем тры калядкі ў нашай праграме. А ў свеце нам учора з вячора і вясёлых калядных святаў. Далучайцеся, спяваем разам. А у свеце добра было, святы верь. Чистая На сям'ю. Ну, тады тут Вікі дай таксама. Са святам, Каця. Дзякую. Са бачыць. Са святам бачыць. Таксама трымайце. Пайшоў святы вечар, не дасляў шлях. Са святам, рады бачыць вас, з нараджэннем Хрыстовым. Прывітанне. Трымай. Табе таксама. Прывітанне. Прывітанне. Тамаш. Не так. Да. Так, Мікалай, наш малый сын. Мікалай, Сябра прывітанне. з Гар- А, Яго вынянь. Нас тут да. на Рады бачыць Дзякую вас. за свят. Михайлович, подивіться. Да, правда. Глянь за такие классные штуки. Са святам. Са святам. Сам Народження людям, збавлення людям. Са святам. Слухайце, запрашаем на за стол, на бок что. Вясёлых калядных свят. Свята. Дзякую табе, што ты заўсёды. Ну. Дзякую, што прыйшлі памаліцца, са святам. Святам. Андрэй. Там. Гасподзь. Са святам вас. Са святам, Гасподняе дабро. Пойдем. Усёй нашай родні. Прывезлі каляды на белай. Жадаем Бозе каму Хрыстовым нараджэннем. Зойдзе, жыцця Рада. Зойдзе. Славімо Його. Хрыстос нарадзіўся! Хрыстос нарадзіўся! Хрыстос нарадзіўся! Са святам! Да? Слухай, табе ўсю нашу, як табе перадаць? Хорошо. Так. Себе на компьютер. Так. Историческое фото. Да. Ой. Усё добра. Усё Я ведаю, добра. што ў вас плоская іерархія, яна плошчыцца далей і далей. Уляна Нічога ўсё шукае страшнага. падарунак зараз. Я кажу, што не сёння, не цяпер. Ну. Так? А дзе ён у вас ляжыць? Бо яна ж мне не Гэта, у мяне ў На гэтым, пошты, на бокшта. Ну, бокшта. Миленькая. Не перажывай. Усе памятаюць. Да. Усе памятаюць. Зараз. Да. Шырокіх поглядаў і І калі- вузкіх. Я псіхую дома, ну, вот, а калі я служу, тады Не, вот. усё Ну і вы нармальна. мяне выбачайце, што это дисконнект атрымаўся. Ой. Добра. Так. Не, я служу. А, так вот тут все добра закінулі, і можна нармальна. Да. А тут не могли. Не, ну сёння дзіцячае свята, Хрыстос маленькі Але быў. ну, трэба было цяжка, Ну. конечно, вытрымаць. Люда, са святам яшчэ раз, вас са святам віншую. Ну, рады ўсіх бачыць. Дай. Шафт. Мікрофон. Фон. Інтернет. Беларусь. Ну, я хацеў віншаваць. Это нашел израильское вино, Святой Земли. Правда? Ну, да. То я яго скарыстаю, Дзіма, на Эўхарыстыю скарыстаю. Так піць не буду. Добра, на здароўе, ну, як пажадаеш. Але О. Я падарунак. А, кніжка. Это кніжка. Ну, просто сакранальна. Плануем добрыя справы. Будзем спакойна. Так. Ну, не тут, можна жывымі, можна дыскусію рабіць. Нарком. Это просто такая. Своим вином. Yeah, I know. Zoya, Табе таксама запрашаю. It's for my parents. Так становись. Я в разряде был. Ну, скажите,